Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як любяць казаць дыктары на сур'ёзных тэлеканалах, а зараз да сур'ёзных навінаў. Зараз мы паговорым пра культуру, тое, што нас яднае, тое, што нас спалучае, і то, што нас натхняе, дзе б мы не знаходзіліся. І ведаеце, упершыню відаць у нас у эфіры такое спалучэнне, што мы сабралі гасцей, ну фактычна з розных канцоў свету. Ну вот я з Варшавы, з Польшы. У той же час я рады вітаць нашу даўнюю сяброўку і нашага канала, і увогуле усіх, і мяне асабіста, і Еўрарады. Сябра барда Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска, экспертка па беларускай дыаспары Надзея Нортан, адпаведна ЗША, Сан-Францыска. Прывітанне, Надзея. Вітаю. Далей трошачку адыходзім. Актывістка дыаспары Канады, удзельніца фольк-гурта «Яваровы людзі» Антаніна Гулько. Прывітанне, Антаніна. Добрый день всем. Ну и зараз перакидываем такі масток праз акіян, і актывіст беларускай дыаспары Великабрытаніі, заснавальнік і галоўны рэдактар выдавецтва «Скарына Прэс», публіцыст, перакладчык Ігор Іваноў, Лондон. Прывітанне, Ігор. Вітаю всіх. Ну што ж, вось бачыце, як мы усе спалучыліся. Еўрарадыё яднае. Вот можна такі логін просто нам даць на наш эфір. Ну і ведаеце што, давайте мы пачнем з такой тэмы, якая, я так разумею, ну пэўны перыяд будзе актуальная для ўсіх, таму што усе дыаспары ва ўсіх краінах, па ўсім свеце не абыдуць гэтую падзею, гэтую нагоду, каб яе не адсвяткаваць. Неяк у мяне тут было тыдзень ці 2 тыдні таму у гасцях прадстаўніца дыаспары беларускай з Батумі, якая рассказывала про тое, что мы тут будем ладзіць купальля, тое сёе. Потым на мяне вышлі с Літвы, с Вільні, и сказали: слухайте, а мы тоже хочем рассказать, як мы будем ладзіць купальля. Так что давайте и нам эфир. Так что я так разумею, что купальля гэта тое, что яднае, и тое, что натхняе, и тое, что будуць святкаваць усе беларусы. Таму давайте расскажите, якім чынам вы будете, ваши дыаспары будете спрычыняцца да гэтага культурніцкай падзеі. Надзея, давайте уже с вас пачалі, с вас і працягнем. Вы першае адказваеце за ўсё ЗША, як вы будете там святкаваць. Там у вас, правда, уже ў Каліфорніі пачалі вогнішчы паліць, не ведаю, там скачуць уже праз іх, не, але тым не менш это уже купальня пачалі там святкаваць, ці як? Рыхтуюцца. Да, рыхтуюцца да купальля вось такім незвычайным чынам. Дзякуй, Зміцер, усім прывітанне, прывітанне ўсім гледачам. Ну, у ЗША я вельмі рада, што святкаванне купальскай традыцыі працягваецца, самае галоўнае развіваецца, то бок пашыраецца. І вось у гэтым годзе будзе святкавацца ў Сетле, у Філадельфіі, разам святкую Лос-Анджелес, Сан-Дыега, Оранж Каунті яны аб'ядналіся, таксама у Вашынгтоне, Чикаго, Сан-Францыска, і у Паўночнай Караліне упершыню адбудзецца святкаванне купальля. Вось, так што, шаноўнае гаспадарства, хто жыве побач там гэтых гарадоў, калі ласка, шукаеце абвесткі, прыходзьце, далучайцеся. Ну, у Сан-Францыска у нас традыцыйна будзе адбывацца, у нас, дарэчы, ўжо такі невялічкі юбілей, 5-й год. Вось, гэта адбываецца на беразе акіяна. Ну, такая купальня у пяску, вось. Але, ну, вельмі людзям падабаецца, і, ну, сама традыцыя працягваецца. Так што вот зараз ідзе такое актыўная падрыхтоўка. І нам пашчасціла, у гэтым годзе прылятае Сяржук Доўгушаў, які будзе у 3 гарадах, вось, у тым ліку у нас, у Сан-Францыска, ну, Санта-Крузе будзе святкавацца.
Так што усім, хто жыве у, значит, атрымліваецца Бэй-Эрыя, Сан-Францыска, Вашынгтон DC, акруга Колумбія і Пенсільванія, вось пашчасціць яшчэ далучыцца на купалле з Сержуком Довгушам. Запрашаю. Вось. Так, ну что ж, США отчиталася. Давайте перейдем уже все ж таки по тым американским континенте. Антоніна, ну гэта это у США там маладыя усе, яны там 10 толькі пачынаюць усё там, знаете, там двадцатнікі прачнуліся і гэтак дай. Ну Торонто-то, ну давайте рассказывайте, что там у вас. Ну, неким чынам купалі для нас таксама, я не ведаю, для мяне гэта крыху дзіўнавата, но для нас гэта кульмінацыя. Вось мы год як бы ладзім розныя каляды, тое-сёе, масленіца, бла-бла-бла. Ну, купалі гэта прям пік нашых падзей. І да, у гэтым годзе мы таксама ладзім яго, і гэта крыху інш, чым у Амерыцы, не толькі ўзростава, але і гэта так цікава, потому што гэта у in the middle of nowhere. Это у вельмі дзікай вёсцы, куды дабрацца нават з GPS-ам даволі складана, но мясціны неверагодна прыгожыя, і мы там, праўда, там можна назіраць, мы там робім, ну, як бы ва ўсёй прыгажосці з усімі максімальна захоўваннем традыцый, танцамі, спевамі, пляценнем вянкоў, ну, просто як бы просто прыгаем у глыбіню ўсяго святкавання. І да, і мы таксама, дзякуй Богу, расцем, усё больш людзей прыязджае, і вельмі шмат замежнікаў прыязджае. І я далучуся ў гэтым годзе, ёсць такі план. Надзейка, давайте до нас, круто. Вось так вот, свае амерыканскія там купалі пакідае на Доўгушава, аддувайся ты, давай, а сама хусенька. Нет, дзякуй Богу, купаля святкуецца ад 21 до 7 ліпеня, поэтому можно паспець і ў сябе адсвяткаваць, і яшчэ ў Канаду злетаць. Яны і пазней, яны 4-5 святкуюць. Ага, а зараз мы даведаемся тады, можа мы ўсе разам паспеем і ў Брытанію зганяць і разам адкупаліцца, таму што по вялікаму-то рахунку, а чаму б нам не расцягнуць і на даўжэй? Можа мы будзем цэлы год святкаваць купаля. Вот такі у нас свой беларускі шлях. Ігор, я ведаю, што не вы наўпрост там галоўны арганізатар, не вы там адказваеце за купалле у Великабрытаніі, у вашай суполцы. Той чалавек, які адказны больш наўпрост, ён, на жаль, не змог до нас сёння далучыцца, але я ведаю, што вы ўсё адно ў тэме. Таму раскажыце, як это у вас адбываецца. Ну, я кніганоша, таму я ў тэме паўсюль, я цягаюся шмат дзе і бачу шмат чаго, і стараюся ва ўсім браць удзел. Для мяне купаля пачнецца ў суботу ў Міляне. Там беларусы збіраюцца на пляжы на пікнік, і гэта будзе купальскі пікнік. Ну, крышку зарана, 14-го, але ну, не ва ўсіх атрымліваецца, каб гэта было блізка для сонцастаяння. Вось. 21-го мы думалі, што купаля ў Лондоне будзе 21-го, але якраз у гэты дзень адбываецца пад Лондоном вельмі вялікі фальклорны фестываль, і наш беларускі гурт Вір сабраўся туды, і дзеля ягонага поспеху мы ў выніку вырашылі перанесці купаля на 28-го. Так што купаля ў Лондоне будзе 28-го, як звычайна, у садзе беларускай бібліятэкі і каталіцкай місіі. Гэта два сады разам. У Лондоне, у паўночным Лондоне, купале, безумоўна, арганізуецца беларусамі для беларусаў, але не толькі. І ўжо традыцыйна за яго адказвае англа-беларускае таварыства, арганізацыя створаная для прамоцыі Беларусі сярод англамоўнага грамадства тутэйшага, і таму ўсё робіцца настолькі, наколькі это магчыма, робіцца па-ангельску, хоць, канешне, усе спевы і так далей, там беларуская мова, яна паўсюль, але таксама стараемся зрабіць даступным для тутэйшых.
Вось, дарэчы, цікавы момант, і давайте таксама вось па чарзе тое, што закінуў Ігор, гэта наколькі ўсё ж такі падчас гэтага святкавання беларусы, ну как бы ці самі выходзяць за межы сваёй беларускай бурбалкі, ці можа быть уцягваюць навакольных у сваю беларускую бурбалку, то есть наколькі гэта ўсё ж таки пашыраецца, і можа быть таксама, Надзея, паколькі ты будешь першая адказваць, я хацеў бы, каб працягнула вось думку Антаніны, якая расказала про тое, як яны будуць такія старадаўнія традыцыі ужываць, там вянкі, там тое сёе яшчэ. Мне просто вельмі ўразіла, вот я казаў, Вільні, пад Вільняй будуць таксама ладзіць купалле, і яны будуць ладзіць, ну па вельмі ўжо там такім старадаўніх нейкіх таких, як это правильно сказать, канонах, і у іх там будуць і, ведаеце, лазня, пасля якой усе нагішом будуць бегчы праз луг там у возера, яны будуць там і ў нейкіх адмысловых там сарочках, начнушках, так мы бы сказали зараз сучасныя людзі, парасе падчас там узыходжання сонца, ну все вот так вот такое, вот як бліжэй, это друідства такое. У вас як это ўсё адбываецца? То есть два моманта: зацягваеце мясцовых у ваше купальскі шабаш, і наколькі гэты шабаш все ж такі у глыбіні да друідаў сягае? Ну, зацягваем, вось, і традыцыйна у нас прыходзяць, ну, скажем так, суседзі дакладна, то бок это і з Расіі, з Украіны, з Прыбалтыкі, з Польшчы, часамі нават людзі, які тут народжаныя у Каліфорніі, вось, але гэта менш, і вось таму менавіта гэтае купалле мы зараз Сержуком робім акцэнт на тое, што будзе таксама і па-беларуску, і па-ангельску, чтобы усе могли, скажем так, зразумець, што адбываецца, поэтому мы спадзяемся, што, можа быць, гэтым разам далучыцца больш англамоўных. Вот, што тычыцца традыцыі, ну, я ж усё ж такі па адукацыі этнолог і соцыокультурны антраполог, таму, ну, як бы ад традыцыі адыходзіць я ніяк не магу. Вось. Ну, і я і не хачу насамрэч. Поэтому так, мы святкуем такое тыповае традыцыйнае купалле, адаптаванае да святкавання на беразе акіяна. Вось, а поэтому тут усё, і брама, і варым крупнік, і робім сыр, возім карагоды, робім кола, ну, танцы, спевы, ну і, канешне, самае-самае любімае ўсіх гэта скокі праз вогнішча, і таму гэта ўсё на пяску вельмі зручна зрабіць. У Каліфорніі летам паліць вогнішча, знайсці месца, дзе вот можна скакаць, немагчыма, а на пяску якраз таки гэта вельмі ўдала. Ну, плюс, калі чалавек падае, не дай божа, то, ну, ўсё ж таки это так все небяспечна і зручна. Поэтому так, мы намагаемся прытрымлівацца традыцыі. Адзінае, што мы святкуем не ўсю ноч, што бок это звычайна з 5 там, до 10 до 11, поэтому усю гэтую абрадавасць максімальна, ну, упіхіваем вось у гэты 5-6 гадзін. Ну, ясна, што яна скарачаецца. Вось. А венкі звычайна кідаем у акіян, намагаемся, чтобы было все натуральнае, там, вяроўкі і гэтак далей, чтобы потым нікому не зашкодзіць нічога. Ну, або спальваем просто у вогнішчы. Поэтому, так, традыцыя захоўваецца, і кожны раз увозім нейкія новыя элементы. Там, напрыклад, вось мінулым годзе мы зрабілі, у нас было 7 факелаў, і кожная рэпрэзентавала, ну, то бок выклікаліся людзі з розных абласцей, то бок таким чынам, і плюс мясцовая, таким чынам, як бы вот кожная область беларуская прадстаўлена была, ну, Беларусь далучалася вось сваю энергію да вогнішча, бо атрымалася вельмі класна, так што даю лайфхак. Антаніна, што яшчэ можаце расказаць пра нейкія цікавосткі, адметнасці, а можа быць, у Канадзе канадыйскія беларусы сваё нешта нарадзілі? Ведаеце, як мне у свой час Олег Хаменко сказаў, што песня, якую ты напісаў, якая пайшла ў народ, ужо не твоя песня, это ўжо народная песня. Так і у вас, можа, там канадыйскія беларусы што-нибудь такое прыдумалі і гэтым узбагацілі традыцыі святкавання купалля?
У мяне вельмі сугучна, канешне, ўсё, што Надзейка распавядае. Мы таксама вельмі памяшаны, сканцэнтраваны на традыцыях, і што мы новага зрабілі ў гэтым годзе, каб прыцягнуць больш народу. Вось мы ўжо рэпетуем песні, як бы раз на тыдзень збіраемся нашым гуртом, і мы робім адкрытыя рэпетыцыі, то бок людзі, которые хочуць прыехаць і плануюць прыехаць, яны могуць прыходзіць на нашы рэпетыцыі і могуць развучваць з намі песні, каб, прыехаўшы на купалле, ведаць іх, падпяваць, спяваць, вучыць, не адчуваць сябе чужакамі там. Таксама думаю, што да нас прыязджаюць, далучаюцца канадцы і замежнікі больш, калі гэта чэсці сябры, ці у нас вельмі шмат mixed couples, і яны прыязджаюць таксама да нас далучаюцца, і тым не менш мы, як я кажу, мы таксама вельмі за традыцыі, і мы прям вот рэпетуючы песні, мы капаем сэнс, а што гэта было, а наколькі гэта даўно, а чаму так спявалася, а што гэта абазначае, што гэта абазначае. І, вядома, у нас не акіян, у нас рэчка, але абсалютна маляўнічыя мясціны, уся гэта кухня, ўсё, што Надзейка распавядае, мы таксама захоўваем, пры гэтым намагаючыся быць больш адкрытымі. Таксама ў гэтым годзе мы, мусіць, першы раз падумалі мы знайшлі песню на сустрэчу ўзыхода сонца, і там так круто, таму што там песня пачынаецца, калі кожны спявае абсолютно розныя песні, то есть такі балаган, а потым ёсць спецыяльная песня на сустрэчу ўзыхода сонца, і мы плануем гэта зрабіць, і мы настолькі усе як бы сакральны да гэтых традыцый, што мы такі, так трэба ж рана прачнуцца, гэта можа 4:30 будзе ці колькі, а што, трэба ж строя апрануць, не, мы будзем сонныя, і такія усе настолькі захопленыя гэтым, усе настолькі, мы праўда як бы любім гэта, што я думаю, што ў гэтым годзе будзе яшчэ круцей, чым звычайна. Ігор, вось там Надзея рассказывае, як яны будуць на беразе акіяна скакаць. Антаніна рассказывае, што некуды яны туды паедуць, што нават GPS не ведае, дзе гэта месца знаходзіцца, і на беразе рэчкі. Вы будете, наколькі ўсё ж таки, я разумею, суполка лонданская, будете у цэнтры Лондона, як гэта там кажуць, чопарная Англія, і у вас там хоць у скверыку, но ўсё это будзе чопарна, там що без этих вот скокаў праз вогнішча, калі спадніцы аж на галаву ўзлетаюць, там штаны там рвуцца у хлопцавых, так яны скачуць праз гэта вогнішча, і ўсё астатняе. Такога не будзе? Ой, вы не поверыце, што брытанцы вырабляюць, калі ніхто іх не бачыць. Я жартую, канешне. Мы збіраемся вось, дзе бібліятэка беларуская ў садзе, там ўсё даволі інтымна, мы можам сапраўды рабіць усё па-беларуску вельмі класна, яно так і будзе там адбывацца. Чым мне падабаецца купалле ў Лондоне, што яно даволі сямейнае, там ёсць месца і дзецям гуляць, і дарослым забаўляцца. Мне вельмі падабаецца, калі купалле ў нас збірае так шмат людзей, што увесь натоўп пачынае разбівацца на нейкія групкі і займацца сваім. Камусьці цікава проста сядзець як на пікніку і размаўляць, іншыя спяваюць у гэты час, потым пачынаюць карагоды вадзіць, усіх зацягваюць тых, хто сядзяць на зямлі, усе стаміліся, зноў разыходзяцца, паелі, папілі і да пазна сядзяць ля вогнішча. Але ўвогуле, канешне, купалле ў нас адбываецца прыкладна так, як паўсюль яно адбываецца, што пачынаецца яно з збору красак, пляцення вянкоў, там песні паціхонечку пачынаюць спявацца, пачынаюць гуляць у гульні для дарослых, для дзяцей, дарослыя дзеці гуляюць. Там з'явіліся карагоды, з'явіліся вогнішча, і людзі ў выніку хтосьці напіўся, хтосьці, не моцна напіўся, але напіўся, хтосьці проста не напіўся. І, канешне, ўсё заканчваецца тым, што вянкі пайшлі ў ваду, ручай у нас у суседні. На жаль, акіяна у нас няма, зрэшты, Беларусі яго няма, але ёсць ручаёк. Вот раз і напіўся, говорит, калі хтосьці бачыць, то ён напіўся чопарна, а калі ніхто не бачыць, то пайшоў разнос.
давайте трошечку на іншыя тэмы. Ну, па-першае, давайте, да, сапраўды, беларусы ЗША, Канады, Великабрытаніі, калі вы паблізу ад тых месцаў, пра якія мы зараз вось гаварылі з нашымі гасцямі, безумоўна, далучайцеся да гэтых мерапрыемстваў. Калі вы недзе ў іншых месцах, шукайце сваіх суайчыннікаў, шукайце беларускія суполкі, абавязкова мусіць штосьці ладзіцца. А калі раптам не, то давайте бярыце, арганізоўвайце самі. Урэшце рэшт, што мы тут не можем арганізаваць свой партызанскі атрад дзе-нибудь там у Новай Зеландыі і дасвяткаваць купалле і там. Паўсюль можна. Але не купаллем адным, як кажуць, жывуць беларускія дыаспары. Таму давайте, можа быць, больш шырэй. Ўсё ж таки, у чым яшчэ цікавосткі, чым яшчэ, калі браць культурніцкі аспект, наш беларускі аспект, жыве беларуская дыаспара? Надзея, чым можаце пахваліцца? Што можаце расказаць, паказаць і парэкамендаваць іншым суполкам, іншым дыаспарам у іншых краінах? Ну, я сегодня, так сказать, не только сконцентруюсь на белорусах Сан-Франциско, вот, так как я сябр ассоциации белорусов в Америке, то запытала у наших сяброў, что у іх адбываецца, про что яны хотели, каб я сказала. Вот, поэтому я сконцентруюсь, ну так, конец весны, лета, ну, там, пачатак лета, першыя пару месяцаў, і у ЗША мы чакаем зноў прыезд Джей Морс, вось, які праедзецца з турам па розных гарадах. Я так разумею, што неўзабаве ўжо будзе абвестка па якіх гарадах, так што, калі ласка, усе аматары Джей Морс, Владзіміра Пугача, у вас зноў будзе магчымасць. Гэтым разам яны едуць удвох з гітарыстам, то бок будзе класная музыка, класная акустыка, калі ласка, запрашаю. Значит, таксама мы вельмі ганарымся, што вось уже другі год запар адбывацца будзе беларускі летнік на Масачусетшчыне. Карацей, недалёка ад Бостона, Масачусетс. Будзе некалькі тыдняў сапраўдны беларускі летнік для дзетак, для бацькоў, і здаецца, на другі тыдзень, гэта пачатак ліпеня, ёсць яшчэ месцы. Таму, калі ласка, каму цікава, далучайцеся, гэта магчымасць дзецям пачуць і размаўляць на беларускай мове, там настаўніца якраз гэтым займаецца. Ну і таксама там практыкуюцца розныя традыцыі беларускія, там майстар-класы і гэтак далей. І мясціны кажуць, што вельмі беларускія, гэта ўсё на беразе возера, гэты летнік адбываецца у лесе, так што, ну, вельмі класна. Беларусы Сан-Дыега ўжо ў мінулым годзе пачалі гэты праект і зараз працягваюцца, называецца «Валацугі». Карацей, валочацца яны па ўсей Сан-Дыегаўшчыне. Ходзяць на такую вельмі папулярную тут штуку, якая называецца хайкінг. То бок, ну, такія пешаходныя паходы на адзін дзень. Вось, па лясах, гарах і гэтак далей. Так што, каму цікава гэта тэма, калі ласка. Так, спіс гляжу. Так. Ну, конечно, хочу звярнуць увагу, што Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы працягвае свае медыйныя праекты. Гэта літаратура і кава. І вось якраз у нядзелю да нас прыходзіць Сергей Шупа. Вось, так што, калі ласка, далучайцеся, можна будзе задаць пытанні, пагутарыць з вельмі цікавым чалавекам, з перакладчыкам. Працягваюцца таксама, Вольга Броман вядзе такую рубрыку, якая называецца «З намі цікава», дзе яна размаўляе, запрашае цікавых беларусаў у ЗША. Вось, поэтому спадарства, калі мы кагосьці яшчэ не запрасілі і, можа, хтосьці хоча з вас пачуць пра кагосьці, калі ласка, звяртайцеся да нас, мы зробім все, чтоб запрасіць гэтага чалавека. Вось. Таксама мы вельмі ганарымся праектам такім, які робяць дзяўчаты
называется «Ласкатухі», дзе яны размаўляюць пра секс і не толькі у такім гумарыстычным вельмі сэнсе. Поэтому, калі ласка, подписывайтесь на канал і запрашаюць, вядуць дзяўчаты, але запрашаюць не толькі дзяўчат. Вось, недавно был Чаховский, там зажог, карацей, тему им поднял и прогляды. Так что вельми такие классный, цікавый проект. Ну и теперь, да, свои любимые суполки, белорусы Сан-Франциско. У нас с початку года вось, адбылося 2 з усіх новых фарматаў, новых мерапрыемстваў, якіх мы не ладзілі. А менавіта ўсю вясну мы ладзілі кірмашы беларускія, то бок было ажно 3 кірмашы, наведала 10 каля 250-300 чалавек, дзе прадаюцца самыя разнастайныя, то бок ад такіх традыцыйных рэчаў беларускіх майстроў, вось, з розных гарадоў і мясцовых таксама. Так што атрымаўся вельмі класны праект, дзякуючы такой класнай нашай беларускія фларысткі. Катя, прывітанне, якая дала на гэта памяшканне вельмі прыгожае, дзе мы гэта ўсё зладзілі. І зусім недаўна, яшчэ вот не прайшло нават і тыдня, здзейснілася наша мара, даўно мы марылі паехаць у беларускі кемпінг. Вось, і все у нас склалася, і быў групавы кемпінг, тут ёсць такая тэма, і у вельмі класным месцы, які называецца Muir Woods, і насамрэч сусветна вядомая, гэта лес Редвуд, секвой, куды едуць людзі з усяго свету. І там же, дарэчы, ну, такая сімвалічная частка, што туды ездзіла дэлегацыя з Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, што ў 45-м годзе, калі засноўваўся ААН у Сан-Франциско. Вось, яны туды ездзілі дэлегацыі, магчыма, там былі прадстаўнікі беларускай ушанаваць памяць Тэадора Рузвельта, які і заснаваў вось гэту всю сістэму нацыянальных паркаў, якая ёсць на сённяшні момант. Вось, ну, не ў летніку, у кемпінгу гралі ў кракадзіла па-беларуску. Вось, калі адгадаеш слово па-беларуску, то 2 бала, а калі адно, то толькі па-руску 1. Ну, выдатнейшае, все дэманстравалі добрае веданне беларускай мовы. Літаральна, ну, практычна ўсё адгадалі. Вось, у нас было 2 каманды, Шчучыншчына і Палессе. Вось, я, так сказаць, удзельнічала ў Шчучыншчыне, Шчучыншчына перамагла. Але з невялічкім адрывам. Палессе было таксама годна. Вось. Зрабілі халаднік, конечно, смажылі бульбу, размаўлялі пра Беларусь, вот, таксама хадзілі, хайкалі. Была такая вельмі добрая, утульная, натхняльная атмасфера. Хочам працягваць і пашырацца. Поэтому таксама сачыце за абвесткамі, можа, напрыканцы года, і хто захоча прыехаць у Каліфорнію на беларускі кемпінг, вось на уикенд. Спадзяюся, у нас вот будзе магчымасць запрасіць людзей яшчэ і з іншых краін і штатаў. Вось такая у нас повестка. Ну, ведаеш, слухаю тебя, і амаль што як у тым анекдоце, і зноў хачу у ЗША. Ну, правда сказать, а што ўжо быў? Не быў, у мяне, правда, не тое. Ужо быў і ў ЗША, і Сан-Франциско, і ў гэтым вот, дзякуючы табе, у гэтым парку і на гэтыя выдатныя дрэвы любаваўся. Дарэчы, раю ўсім подписывацца на YouTube канал Ласкатухі. Дарэчы, вядуць гэты канал 2 дзяўчыны, якія былі гераінямі нашай праграмы «Ідэя X». Это Воля Броман і Яна Карслян. Яны ёсць у нас, іх нацыянальныя ідэі у нас у падборачцы. Нават у Яны Карслян ёсць у кнізе яе нацыянальная ідэя. Ну і ведаеш, Надзея, я хацеў сам сказаць, што ну не толькі пра секс там у этом распавядаюць, хаця, конечно, так добрае такі прамоушн, ведала, з якога боку зайсці, каб прыцягнуць увагу людзей. Вот, ну і нават яшчэ і сказала, што дзяўчаты вядуць, і нават ужо ладна, там і троху нават мужикоў далучаюць да гэтай размовы, можа быть, што-нибудь яны там здольныя сказаць. Дарэчы, ласкатухі прыйшлі да нас у каментары і кажуць: гэй, у нас там і пра навуку, і пра палітыку ёсць. Хаця дзякуй, Надзея, за тое, што ўзгадала. Дзякуй, ласкатухі, дзякуй, Надзея. Так, Антаніна,
Ну давайте вы похвалитеся. Я так разумею, что в принципе вы можете, конечно, там и что там у вас культурніцкага такого адбываецца, але можете скарыстацца магчымасцю і расказаць, что там, як там яваровы люди. Нас, да прыклад, нас вельмі відэо, якое я зняў, калі быў у Торонто с вашими дзяўчатамі, вельмі добра разышлося, вельмі так люди хвалілі і дзякавалі за тое, что нягледзячы, что так далёка знаходзіцеся, а беларускія песні працягваеце спяваць. Так что там у вас адбываецца? Дякую вялікі, Дміцер, за прамоушн нашага гурта. Пасля надзеі цяжка ўвогуле пра штосьці казаць. Мне трэба пачынаць тут пра секс размаўляць, каб прыцягнуць увагу і павысіць рэйтынг Канады. Скажу так, пра наш гурт скажу, што мы намагаемся не толькі прыцягнуць людзей на нашы канцэрты, на нашы выступы, але таксама мы спрабуем перайсці на новы ўзровень. І што мы прыдумалі ў гэтым годзе, што мы зрабілі новага. Мы хацелі рабіць гуканне вясны, хаця вясна запазнілася, і мы зрабілі ўжо на пачатку лета, мы зрабілі, таксама называлася адкрытая рэпетыцыя у парку, мы ладзілі спевы, карагоды, як пікнік, і таксама адкрыты для ўсіх запрашалі. Мы таксама робім, это традыцыя наша, і мы яе працягваем, і я думаю, што гэта класная штука, і ўсім раю яе рабіць, калі ў кагосьці ёсць музычныя гурты. Гэта здымаць кліпы, гэта вельмі творча, аб'ядноўвае, памяць класная. І ў гэтым годзе мы першы раз паспрабавалі, мы даслалі заяўкі на фольк-фесты мясцовыя, там, дзе ўсе розныя культуры прадстаўляюць, просто вот як Open Air Fest, і мы падаслалі свае заяўкі, і гэта толькі першыя нашы крокі, гэта трэба рабіць нашмат загадзя, каб цябе ўключылі ў спіс, запланавалі, там, праслухалі, не ведаю, і так далей. Но я думаю, што гэта класная такая мэта, куды можна глядзець наперад. І з такіх, чым, напрыклад, што мне асабіста, што мне цікава і што мне падабаецца, што каб гэта было цікава моладзі. І што мы робім прагляды кіношак па-беларуску, у беларускім перакладзе. Вот апошнія на тарантінаўскі, вельмі класічныя з іх часам. Апошнія мы Тарантіна глядзелі, і гэта реально было просто шикоўна. Мало того, што Тарантіна можна бясконца глядзець і па-беларуску, і гэта реально пашырае публіку і прыцягвае маладых людзей, і не робіць это абавязкова так строга, што гэта ўсё у касцюмчыках, у традыцыях, і пашырае рамкі крыху. І я думаю, што гэта класная ідэя і класны накірунак, куды ісці. Ну і безумоўна, хістаючыся адсюль дасюль, бяручы прыклад з Великабрытаніі праведнай, мы таксама з царквы шопарнай робім паездкі да беларускага крыжа, таксама вандроўкі, куды можна далучацца заўсёды. Да, думаю, што гэта асноўнае, што... Да, Надзея. Я яшчэ забылася про Сіэтл сказаць, што якраз у траўні, там вот да таго, што Антаніна кажа, бо ў Сіэтлы есть гурт «Воля», вось, які спявае па-беларуску, беларускай песні, і яны якраз такі вось упершыню далучыліся да такого вельмі вядомага і велізарнага фольк-фестываля, які адбываецца ў Сіэтле. Ну, крацей, каб памер зразумець, там 5000 толькі удзельнікаў, вось, прычым іх выбіраюць там, ну, просто з усяго свету, усе нацыянальныя культуры, і вось гурт «Воля» туды трапіў, і яны у першы дзень выступалі, то бок быў вельмі класны выступ у беларускіх нацыянальных строях, з танцамі, з карагодамі. Ну і гурт «Воля» зусім недавно выпусціў свой новы дыск, так што, калі ласка, таксама можаце яго прыдбаць і праслухаць. Вось. Ну, адна з заснавальніц гурта «Воля» таксама была у нас у ідэі, і таксама можна гэта ўсё далучыцца сапраўды. Ігор, нарэшце да вас чарга дайшла, і для вас адмысловы каментар ад гледача пад нікам Максім. Хачу падзякаваць Ігару Іванову за яго дзейнасць, за кнігу пра ножны шпурляк.
вот бачыце, нездарма майку такую адзелі. Да, я не ведаю, наколькі гэта камерцыйна паспяхова, але ж гэта вельмі файная кніга пра гісторыю футбола на Аршаншчыне. Вось такі каментар. Так что, Ігор, трошечку можа быць пра жыццё дыаспары брытанскай, пра суполкі лонданскай, ну і пра Скарына прэс, конечно ж. Вялікі дзякуй. Так прыемна, што каментуй тое, што робіш, гэта цудоўна. Кніга не камерцыйная, адразу скажу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяраваў у свой час грошы на тое, каб яна з'явілася. Ну, кніга сапраўды, яна робіць цяпер вельмі шмат шуму, і мы наробім яшчэ больш шуму. На Тутацы пад Беластокам будзе дыскусія пра пурызм у мове, у беларускай мове. Здаецца, вось колькі я жыву па-беларуску размаўляю, гэтай тэмы пры мне яшчэ не ўздымалі. Ну вот мы ўздымем праз кнігу. З дапамогай кнігі пра футбол мы паразмаўляем пра пурызм у беларускай мове. Вяртаючыся ў Великабрытанію, ну нас, конечно, тут не так шмат, як беларусаў у Паўночнай Амерыцы. Я просто вас слухаю, я ў захапленні. Ну, увогуле, я быў у мінулым годзе ў Таронто на сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі, і у мяне просто было ўражанне, што суайчыннікі ў Амерыцы, у Паўночнай Амерыцы, просто гэта нейкая іншая катэгорыя беларусаў. Там столькі энергіі і вастрыня мыслення скіраванага на рацыянальны менеджмент, просто тое, што вы робіце там, гэта фантастыка. Ну, мы больш романтычныя у Еўропе. Окей. Самае блізкае, ось наступнае, што адбудзецца ў гэтую суботу ў Лондоне, гэта лекцыя пра лацінамоўную культуру ў Вялікім княстве літоўскім, і чытаць будзе даследчык літоўскай гісторыі, культуры і літаратуры Франсіс Янг, здаецца ягонае імя. Вось, ён якраз цяпер перакладае паэму «Радзівільяда» на ангельскую мову з лацінскай, а гэта паэма, якая пра нашых радзівілаў, ну, яна існуе па-літоўску, ёсць па-італьянску і па-беларуску ёсць. Я спадзяюся, што мы яе выдадзім у наступным годзе па-беларуску. У гэты час цяпер у Скарынаўскай бібліятэцы будуецца на падстрэччы, будуецца музей адраджэння, ён будзе называцца, дзе будуць выстаўлены усе тыя скарбы, якія так можна пабачыць у Скарынаўскай бібліятэцы, толькі іх выносяць спецыяльна для людзей. А у верасні, недзе верасні, кастрычніку, калі музей адкрыецца, будзе экспазіцыя, там будуць і статут Вялікага княства літоўскага, і ўсё, што звязана з нашымі пачынальнікамі беларускага адраджэння 20-го стагоддзя і так далей. Там сапраўды будзе вельмі шмат вельмі каштоўных і цікавых экспанатаў, з таго, што я бачу, экспазіцыя проста фенаменальная ствараецца. Ну, а выдавецтва гэта проста няспынна. Ведаеце, што, ну, кожная кніжка — гэта інтрыга. Можа быць такая цікавая інтрыга, што ў нас выйдзе кніжка пісьменніцы з Новай Зеландыі, беларуска, Ольга Касцюк. Я сачу за ёй ужо некаторы час. Яна калісьці напісала для нас апавяданне ў анталогію беларускай гей-пісьменства. Яна напісала вельмі цікавае апавяданне пару гадоў там назад. І вось цяпер я сабралася вельмі цікавая калекцыя кароткіх апавяданняў пра 2020 год. І яна пачынае пісаць па-расейску, у той час яна пісала, і вот таксама эта кніга — гэта ейны шлях пераходу на беларускую мову і на сваю палескую гаворку. Вот для мяне гэта вялікая такая інтрыга у літаратуры, тым, чым мы займаемся. Кніжка недзе выйдзе, можа, у ліпені, жніўні. Слухайте, ну вот сапраўды столькі ўсяго робіцца. Дарэчы, ласкатухі пішуць: дзякуй, Ігор, вось беларусы Паўночнай Амерыкі столькі ўсяго робяць, распавядае пра гэта толькі Еўрарадыё, за што мы вельмі удзячныя Жмітру. Ну, конечно, ну так а як жа ж, разумееце, справа ў тым, што калі мяне ў свой час спачатку Надзея, дарэчы, першая прэзідэнтка асацыяцыі беларусаў Амерыкі у Амерыцы, запрасіла мяне ў ЗША, я паездзіў, паглядзеў на ўласныя вочы, пачуцці, эмоцыі, чым займаюцца, як жывуць беларусы в
в Амерыцы, но я не мог потым не звяртаць на гэта увагу, каб с аднаго боку не інфармаваць іншых людзей, з другого боку ім самім даваць імпэту, каб яны працягвалі. Калі я потым на запрашэнне Алены Лявончанкі, адной з галоўных актывістак канадыйскай дыаспары, не наведаў Канаду і не паглядзеў, як там што адбываецца, ну як пра гэта не расказаць. Да Брытаніі пакуль не даехаў, таму не вельмі часта пра яе расказваю, але таксама ведаеце, калі паслухаю Галіну Казіміроўскую, якая вяртаецца з чарговай паездкі ў скарынаўскую бібліятэку і расказвае, якія там багацці яна знаходзіць, думаеш, ну господі ты боже мой, ну як не расказаць пра гэта, толькі што трэба на ўласныя вочы пабачыць. Но гэта не намёк, Ігор, гэта так, к слову прыйшлося. Мы чакаем на вас. Спачатку вы до нас приедете, мы з вами поразважаем, сустрэнемся тут у студыі, поразважаем про нацыянальную ідэю, а там уже про астатнее дамоемся. Слухайте, давайте на завяршэнне що ж таки звернемся до тэмы, якую я вынес у наш загаловак до нашага стрыма і до нашага анонса. Код беларускасці. Вот як яго захоўваеце вы, ваши суполкі зараз, калі мы ўжо столькі часу знаходзімся в эміграцыі, хтосьці ўжо канчаткова ведае, што не вернецца Беларусь, хто-то сумняваецца, вернецца ці не вернецца, але беларусам хоча по-ранейшаму заставацца быць. І вот як яму гэты код захаваць, вот як вы з гэтым спраўляецеся? Надзея, што вы робіце для таго, каб гэты код беларускасці не распыліўся у кодзе іншых шматлікіх этнасаў, нацыянальнасцяў, якія ёсць у ЗША? Ну, робім івенты, вось. І, напрыклад, ну, зноў-такі я пра сваю суполку, да, то бок гэта ўжо там больш за 150 івентаў за 5 год было зроблена, і гэта ўсё працягваецца. Я лічу, што, конечно, вельмі важна беларуская мова. Гэта не азначае, што кожны там з прысутных будзе размаўляць па-беларуску, але каб вот увесь антураж, то бок, ну, каб вядоўцы, тыя, хто там вядзе гэта, то бок там, ну, прысутнічала беларуская мова. І гэта працуе, людзі пацягваюцца. Нават некаторыя пераходзяць, некаторыя не пераходзяць, але ўжываюць беларускія словы. І вот нават наш гэты кракадзіл, ну, здавалася, да, ну, слухайце, ну, хто не граў у кракадзіл, все гралі ў кракадзіл. Але я ўзяла календарык, які выдавала моя мова, наша мова, календарык, і там ужо ёсць все гэтыя словы, то бок фактычна не трэба нават прыдумляць, вот такая. І ёсць вядоўца, які просто выбірае там адно са слоў і паехалі. І атрымалася, што ты просто з галавой у гэтую беларушчыну паглынаешься. Ну, па-першае, словы, да, то бок часамі мы не ведаем, што гэта такое, нешта смешнае, все там пачынаюць абмяркоўваць, думаць, але самае галоўнае, ты думаеш па-беларуску, бо, конечно, усім хочацца 2 бала, а не 1 бал. Вось. І, ну, просто вось праз такую, ну, здаецца, вельмі вядомую гульню, але ты яе робіш па-беларуску, і яна зусім іншымі фарбамі пачынае граць. Поэтому, ну, под той, што я і казала Зміцер падчас нашай перадачы, то бок беражы сваё, захоўвай, прасоўвай. Вось. І я бачу, што гэта людзям трэба. Можа быць, не ўсім беларусам гэта трэба, але даволі значнай частцы. Поэтому захоўвайце традыцыю, святкуйце купалле, святкуйце каляды. Да? Гэта нават не мусіць быць там кожны месяц нейкі івент. Нет, але ну хаця бы там 4-5 івентаў на год, і людзі ведаюць, што вот ёсць свой гэты 10 якар, ёсць гэта свая, ну, скажем так, этот архіпелаг Беларусь, куды я магу прыходзіць. Вось. Так, я жыву там амерыканскім жыццём, там яшчэ штосьці, але ёсць гэта вельмі цягне. І, ну, тут у Штатах так робяць усе нацыянальнасці. Гэта вельмі распаўсюджана, і мне вельмі радасна, што і беларусы пачалі прыходзіць да гэтага. Раней была дыяспара, але ўсё ж такі, ну, не такая шматлікая. А зараз гэта ўсё адбываецца, поэтому код беларускасці, конечно, ну, у самім Беларусі, у самой Беларусі, чтобы вот это падтрымліваць. Нават гутаркі, мы там калі каля вогнішча сидзелі, гралі гра такая называется «Я ніколі не», да, і там, напрыклад, не еў райскія яблычкі ў Беларусі. І все такія «Брэхня!» Вось. І кожны пачынае там распавядаць, як ён еў райскія яблычкі ў Беларусі, што ён з імі рабіў, там халаднік і яшчэ штосьці. І ты просто, ну вот,
разам з гэтымі людзьмі падымаеш, што гэта беларускі космас, ту Беларусь, якой нам не хапае, бо нам гэтага не хапае, да? Гэтага кантэкста, і ён можа з'явіцца толькі калі беларусы збіраюцца, потому что там адразу 30 чалавек, хтосьці кагосьці ведаў, хтосьці не, але выстреліўся гэты з Ганцевічы, а я з вёскі з-пад Ганцевічаў, а той там з Палесе там зусім побач, і яны пачынаюць гэтыя свае дыялектныя штучкі казаць, да, або там узгадваць, і все такія, то бок ты сапраўды ў нейкай Беларусі, хаця сидзіш побач Сан-Франциско, у Каліфорніі сярод секвой, вось, але все перафарбавалася ў зусім іншае. Поэтому, мне здаецца, вот такі код, да, нашай беларускі. Так, слухай, Надзея, стопудова, калі наступны раз, калі мы там у наступным годзе поедем по ЗША с турам прэзентацыйным пра нацыянальную ідэю, поедем с тобой разам. Не трэба, мне не трэба гаварыць, вон выпушчу цябе, ты там ўсё раскажаш, падыход ведаеш. Антаніна, Канада, як захоўваеце код? Сапраўды, Надзейка просто супер натхняльная. Дзякуй вялікі за тое, што дзелішся. Я скажу ад сябе асабіста. Для мяне гэта генетычны код, які татуажам у цябе на сэрцы. Я эмігравала, як бы ты не хацела яго забыць, асімілявацца, аднекчыся, яно насамрэч немагчыма. Гэта вельмі праўдзіва, натуральна, трэба проста слухаць and follow your heart. І калі ты як бы праўдзіва ідзеш за сэрцам, потым ты знаходзіш гэта. Вот як я знайшла яворовых людзей, і наша кіраўніца Віолетка, яна вось гэта захаванне традыцыі, гэта глыбіня, калі ты пастаянна капаеш, адкрываеш новае, здаецца ў тым, што ўжо колькі там ужо гэтых песень ужо все праспявалі, пастаянна новыя сэнсы, новыя глыбіні. І вось гэта спалучэнне для мяне, захаванне традыцый, і мне бы хацелася, каб гэта заставалася модным, папулярным, потому что гэта круто, беларускасць гэта круто, гэта ніколі не старэе, гэта мікс для мяне, захаванне традыцый, і твоё сапраўднае жаданне, і твоё сапраўднае. І вось прыходзіць, ведаеце, зараз мы на такім уздыме, прыходзіць зіма, і ты такі, нічога не хочацца, нікуды вылазіць не хочацца. І я ведаю, што у нас быў час, калі гэта збіралася, там 2-3 чалавекі прыходзяць на рэпетыцыю, ты такі, ўсё, зараз ужо развалімся. Но калі рабі тое, што можаш там, дзе ты ёсць. Захоўвай гэта, ідзі, рабі, і ты будзеш здзіўлены, якія гэта плёны прынясе, і для мяне гэта просто слухаць сэрца і ісці за ім. Ігор, вам слово, што скажаце, як вам там удалося в этом туманным альбіёне захаваць сябе? Ведаеце, по-рознаму. Я жыву ў Брытаніі ўжо больш за 20 гадоў, і я бачу ўжо 3 пакаленні. Так? Я бачу тое паваеннае пакаленне, якога ўжо няма з намі. Я бачу сваё пакаленне, я бачу пакаленне, якое ўжо пасля мяне ідзе, нас замяняе даволі хутка. І я мушу сказаць, што кожнае пакаленне крышачку адрознае, і кожнае пакаленне захапляльнае па-свойму. Што вот адбываецца цяпер, мне здаецца, што у нас все большая свядомасць і інтарэс у тым, што нас вот акрэслівае. Як можна, гэта крышачку можа быць банальна гучаць, але вот інтарэс да ежы, напрыклад, да нашай кухні, так? Я бачу, што мы цяпер гаворым пра беларускую кухню, больш, чым калі-небудзь. Вот я там у ранейшыя гады я столькі не чуў гэтых размоваў. І здаецца, старэйшае пакаленне за мяне тут у Брытаніі пра гэта не гаварылі. А гэта, як аказваецца, дапамагае нам тлумачыць сябе тутэйшым англамоўным нашым суседзям, таму што ім таксама гэта цікава. У выніку праз размову пра ежу мы выходзім на тэму палітзняволеных у Беларусі і пачынаем ім паказваць там і мемарыял каля царквы і так далей. Што яшчэ цікавага такога адметнага ў Брытаніі адбылося, што тут ствараліся і ствараюцца вельмі моцныя прагрэсіўныя такія установы. Скажем, Скарынаўская бібліятэка мае калекцыю, якую музеі ў Беларусі, многія музеі ў Беларусі могуць пазайздросціць. І
гледзячы на гэта, мы калі стваралі выдавецтва Скарына, мы паставілі сабе за задачу не проста азірацца як бы на Беларусь, а быць выклікам для Беларусі. Калі ў Беларусі не можна выдаваць кнігі класычным правапісам, мы паставілі сабе за задачу захаваць гэты правапіс і не проста захаваць, а сур'ёзна ім займацца, развіваць, шукаць традыцыі там і правапіса, і сінтаксіса, і такіх дробных вось рэчаў. Таму, напрыклад, кнігі выдавецтва Скарына сёння можна паказваць выдаўцам у Беларусі як выклік таго, а чаму вы не робіце гэта сапраўды па-беларуску, чаму там вы азіраецеся на нейкія іншыя традыцыі. Ну і прыклад таго ж пра ножны шпурляк, і мы пачынаем разважаць, што гэта значыць, што мову сваю можна захаваць і абараніць ад як мы гаворым, барбарызмы, якія прыходзяць праз расійскую мову да нас, ну і так далей. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але на завяршэнне я хочу яшчэ раз заклікаць усіх беларусаў ва ўсім свеце. Далучайцеся да актыўнасцяў, да дзейнасці мясцовых суполак, мясцовых дыаспараў. Прыйдзіце на купальні, паглядзіце, як святкуюць беларусы у вашым горадзе, у вашай мясцовасці гэта свята. Ну, усе вы яго памятаеце. Усе ў дзяцінстве хадзілі, бегалі, там скакалі праз вогнішча. Усё гэта ёсць где-то запісана ў генетычным кодзе. Як там сказала мне неяк даўным-даўно Надзея, пашкрабі любога беларуса і под тонкім слоем нанесенай там расейшчыны, ангельшчыны, канадышчыны ці яшчэ якой-небудзь там фігні, абавязкова знойдзецца, вылезе вонкі беларус. Так што, калі ласка, прыходзьце, далучайцеся, і хай гэтыя беларусы, беларускасць з вас просто пачынае няспынным потокам і рвацца вонкі. Так што дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадаю, што з намі на сувязі з ЗША Сан-Франциско была лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско і сябра барда Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, першая прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзея Нортан. Дзякуй, Надзея. З Канады, з Торонто, актывістка дыаспары Канады, удзельніца шыкоўнага фольк-гурта «Яваровы людзі». Шукайце на Spotify, на Ютубе, на любых іншых пляцоўках выступы, запісы гэтага гурта. Шыкоўны калектыў, так што раю усім паслухаць. Ну і безумоўна, неяк трэба знайсці тое месца, якое не ведае нават GPS, дзе будуць святкаваць купалле беларусы Торонто, і далучыцца да іх. Дзякуй вялікі, Антаніна Гулько. Ну і наш выдатнейшы заснавальнік, выдавец, кніганоша Ігор Іваноў, вот просто папулярызатар ножнага шпурляка і ўсяго астатняга беларускага. Дзякуй вялікі яшчэ раз за тое, што вы робіце, што кніганосіце і даносіце да нас выдатныя кнігі. Так што дзякуй вялікі. Скарына прэс, я ведаю, што і да скарынаўскай бібліятэкі Ігор мае таксама наўпроставае дачыненне. Актывіст беларускай дыаспары Великабрытаніі Ігор Іваноў. Дзякуй вялікі усім вам, усім беларусам ва ўсім свеце. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.